Над фонам яшчэ трэба папрацаваць, як у мая новая цішотачка. Я не ведаю, як це пачаць відэа, я хвалююся. Вітаю усіх, з вами тутэйшы шахматыст, меня зовут Денис, і сегодня я вам распавяду пра 3 базовых мата, які павінен ведаць кожны шахматыст. З вас падабайка, подпіска, каментар, абавязкова гэта мне матывіруе рабіць відосы далей. А мы прыступаем к прагляду і аналізу гэтага відэа. Што я сказал? Аналізу гэтага відэа? Аналізаваць трэба пазіцыі. Ой, фуфел я. Итак, пачнем з самага простага. У нас ёсць кароль, і у белага караля ёсць 2 ферзя, напрыклад. Ну, просто, напрыклад, давайте так, поставлю, каб шаха не было. Чаму 2 ферзя, калі у нас толькі один ферзь ёсць? Насамрэч, часта самыя пачатковыя аматары любяць праводзіць другого ферзя. Яны не хочуць матаваць адним ферзём, асабліва калі ёсць пешка, то хочацца правесці другого ферзя і пачаць матаваць. Вось, і яны матуюць лінейным матам. Зараз я пакажу, як ставіць лінейны мат 2 ферзямі. Тут самае галоўнае караля адсекаць. Ну, здесь можна просто вот так вот зрабіць. Мы адсеклі караля по 6-й гарызанталі. Король, напрыклад, сюда ідзе. Мы даем шах. То есть вот так вот постепенно будем оттеснять короля на край доски. И вот он мат. Ну, давайте больше наглядно я покажу. Ну, вот, например, вот такая вот позиция. Шах отсекли. Ну, тут еще король допомагает. Сюда. Все. Мы отсекли. Тут не важно, куда мы отсекаем. По горизонтали, по вертикали. Вот. Шах отсекли. Самое главное, мы все робим про шахи. Все робим про шахи. Вось, мы тут отсекли уже 2 разы, и зараз мы не можем не дать ніякі шах, можем спокойно отступить, например, назад. Ну, так как у нас есть ферзь, то можно и так вот пойти, вот сюда дать шах. Ну, давайте по-правильному будем робить и отсекать по линиям. Сюда, сюда, дали шах, сюда подошли, и вот такие вот мат поставили. Аналогичная ситуация, когда у нас есть ферзь и ладья. Ну, давайте, например, мы будем гнать короля у гэты бок. Что тут мы будем робить? Давайте короля сюда уберу, чтобы он не мешался. Та же самая схема. Мы отсекаем по линиям, по вертикали, по горизонтали, паўтаруся, гэта не так важно. Так, ну давайте вот так вот поставим спочатку, то есть, то бок у нас отрымліваецца вот такой вот забор, можно сказать. Ну, король вот так вот ідзе, и мы начинаем оттеснять. Далі шах. Сюда, вот тут так не атрымаецца, что, ну, у папярэднім выпадку король не мог нападать на ферзя ніякім чынам. Тут он может нападать на ладью. Что робіць? Правильно, ладьей отходим максимально далей от короля. Вось. И протягиваем отсекать гэтага короля по нашым выпадку по вертыкалі, паўтаруся, по горизонталі гэта таксама працуе. Ось сюды, далі шахіншон сюды, шахіншон. Самае галоўнае, яшчэ раз паўтаруся, все робім праз шахі. Сюды, ну тут мат не атрымліваецца лінейны, тут ёсць мат у один ход, вось такі вот ладзя абараняе ферзя. Но калі хочаце поставіць прынцыпова лінейны мат, можете даць спачатку такі шах, а потым такі. Но паўтаруся, калі ёсць мат у один ход, то чаму б яго не паставіць? Я спадзяюся, зразумела. Далей пацікавее. Ну, не так, што пацікавее, но, напрыклад, давайте вот так вот поставим. Калі у нас две ладзі, усё роўна тое ж самае. Вот, насамрэч. Отсекаем. Неважно куды. Самое главное, давайте так, алгарытм нейкіх дзействий, якія вы павінны зрабіць. Першае, вы павінны зразумець, куды вы хочаце оттолкнуть короля. На якую крайнюю горизонталь ці вертыкаль. Ну, давайте ось сюды будем гнаць, напрыклад. Тады мы опускаем гэтую ладью сюды, напрыклад. Вот чаму бы і не. Король подыходзіць. То есть все, мы отрезали, и теперь мы гоним гэтага короля туды. Паўтаруся, вы можете его гнаць і сюды, і вось сюды, і сюды, і сюды. Галоўнае на край дошцы. Вось ён тут падышоў, далі шах. Калі ён падыходзіць до нашай ладзі, мы ладзю убираем
далей ад гэтага дзеяння сюды. Ось паўтараю, што ёсць вось такі бар'ер, які чорны кароль не можа перайсці, і вось так вот постепенно кароль у нас матуецца. Вось наш мат атрымліваецца. То бок у нас мы разабралі зараз 3 выпадка. Гэта 2 ферзя. Гэта часта сустракаема насамрэч, калі ёсць пешка, то аматары часта праводзяць другога ферзя. Ферзь плюс ладдзя альбо 2 ладдзі, але у ўсіх выпадках мы ставім лінейны мат. Вось такім чынам. Тут нічога складанага няма, адзін з такіх простых базавых матаў. І не будзем медліць, перайдзем да наступнага базавага мата. І так, наступны базавы мат, які вы павінны ведаць, гэта мат аднім ферзём. І так, самае галоўнае, па-першае, трэба зноў атагнаць караля на край дошцы, неважна куды, увогуле неважна. І па-другое, самае галоўнае, трэба караля загнаць у угол. Увогуле усе базавыя маты, вось акрамя лінейнага, требуюць, каб кароль стаяў у углу. Просто ў розных выпадках гэта больш лёгка, у некаторых выпадках гэта больш цяжка. Мы ўсе выпадкі паглядзім не толькі ў гэтым відэа, і ў наступным таксама паглядзім. Але зараз мы разглядваем момант, як матаваць ферзём. Па-першае, трэба вырашыць, куды мы будзем весці караля. Ну, напрыклад, давайте сюды весці яго. Адсекаем караля першым ходам. Ось такі у нас бар'ер атрымліваецца. Кароль падыходзіць. І тут самы галоўны момант. Караля ў гэты вугал можа атагнаць адзін ферзь. Ось гэта важны момант, які трэба запомніць. Як адганяць? Мы ферзя ставім сюды. Мы пытаемся уявіць сабе, што мы быццам бы гуляем у такую гульню, як ферзь ператвараецца ў каня ў наступным ходзе. То бок, зараз паясню, мы ферзём ходзім туды, як бы конь даваў шах з гэтага поля. Я спадзяюся, зразумела, што я зараз сказаў. Ну ось мы вось тут стаім, і калі ферзь пойдзе сюды, то ён быццам бы на наступным ходзе, калі б ён мог ператварыцца ў каня, з'еў бы караля. Странно сказаў, але я спадзяюся, зразумела. Ну, кароль адыходзіць сюды. Ферзь зараз, ён нападае на караля як конь, але можна яшчэ больш адсечь гэтага караля, пайсці сюды. Зноў ферзь нападае на караля, быццам бы ён конь. І вось такім чынам мы адцісняем караля ў угол. Адыходзіць, падыходзім. Ну, так вот спакойненька. Сюды, сюды. Сюды, сюды. Нават, дарэчы, можаце ўжо ў гэты момант весці караля і ставіць мат. Але можна і да такога пагуляць. Тут самае галоўнае наступнае, зараз пакажу. То есть потихонечку падыходзім. Кароль адыходзіць сюды, і вось тут самы галоўны момант не пайсці ферзём сюды, таму што гэта пад. Пад, нагадаю, гэта калі кароль некуды хадзіць, але яму не дадзены ніякі шах, і гэта нічыя замест перамогі. Вось. Таму у гэты момант, вось кароль пайшоў сюды, мы падводзім нашага караля. Сюды, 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 сюды. І тут уже можна ставіць мат у адзін ход. Вось такі вот. Кароль абараняе ферзя, усё, гэта мат. Ну, напрыклад, яшчэ парочку матаў пакажу. Вось, напрыклад, такая пазіцыя. Тут можна такі мат паставіць, такі, можна такі паставіць мат. Ну, просто так для таго, каб вы ведалі. Самае галоўнае, што вы тут павінны зразумець, ось у нас была такая пазіцыя. Ось калі вы, дам совет, калі вы караля на край даскі ўжо адціснілі, можна так усё оставіць. То бок кароль тут ходзе па апошняму радку, і мы спакойна падводзім караля. Чаму гэта плюс? Паясню, вось якраз такі у такі момант вы можете забыць гэты момант, што у такім выпадку, кароль падыдзе сюды, і вы машынальна можете згуляць сюды. Ось. Пры такім раскладзе такога не будзе, вы спакойна падыходзіце к каралём, і там дзесьці ўжо спакойна, калі трэба, падводзіце ферзя і матуеце. Ну, я лічу, што гэта больш такі добры і бяспечны спосаб, асабліва на
пачатковым узроўні, таму выкарыстоўвайце гэты метад, а мы рухаемся далей. І так, зараз я вам пакажу, як матаваць адной ладдзёй. Таксама базовы мат, які вам трэба ведаць. Самае галоўнае, давайте па алгарытму. Першае, вы спачатку павінны караля і ладдзю паставіць разам. Это важно. У выпадку з ферзём, у папярэднім выпадку, ферзь мог самастойна цісніць караля туды, куды ён хоча. З ладдзёй так нельга зрабіць, таму што калі ладдзя там будет сама як-небудзь адсекаць караля, ну вось, напрыклад, вот так вот, вот так вот. Ось, кароль падыходзіць да ладдзі і нічога з гэтым не зрабіць. Кароль прыгае. То бок ладдзі патрэбна нейкая дапамога, і кароль якраз таки тут можа дапамагчы. Давайте вось так вот павернем, вось адсекаем, і зараз трэба подвесці караля. Пока кароль падыходзіць, ну вось, напрыклад, тут сюда, усё, ладдзя і кароль стаяць разам. Кароль падыходзіць, усё астатняе аднолькава. Зноў мы гонім караля на край дошцы, а потым мы его гонім у угол. То бок у выпадку з ферзём можна не гнаць у вугал, можна гнаць у вугал, а ў гэтым выпадку абавязкова трэба гнаць у вугал, таму што інакш будзе вельмі цяжка. Так вось, кароль тут падышоў. Ну, тут не важно насамрэч чый ход, вось так вот, і вось ладдзя вось так вот агранічвае гэтага караля, і ну давайте уже ў гэты вугал яго гнаць. Так, я забыў які ход, ну напрыклад белых, я калі што не ў студыі раблю, калі мне хтосьці з прафесіяналаў глядзіць, я просто адкрыў рэдактар і тут просто пераставляю фігуркі. Сюды кароль дыходзіць сюды. Ладдзя паціхоначку, па-ціхаму гоніць караля у той угол, які мы хацім пры дапамозе караля. Кароль адыходзіць сюды, калі мы падыходзім каралём, кароль дапамагае. Сюды, напрыклад, ён сюды пайшоў. Вот, у нас вот такі бар'ер. Калі ён сюды падыходзіць, мы сюды падыходзім. Бар'ер у нас застаецца. Ось такі вот, ну, кароль сюды не паспее падысці, таму ўсё добра. Кароль сюды, мы сюды. Всё, самае галоўнае, кароль адышоў туды, куды мы захацелі. Ён сюды, мы адсекаем. Мы зноў яго адсеклі. Ён сюды, мы сюды. Усё, вось гэта самы важны момант, як матаваць. Самае галоўнае, кароль павінен стаяць альбо тут, і ладдзя потым матуе. Ну вось тут зараз у караля адно поле засталася, і вось гэты мат у нас атрымаўся. Я спадзяюся, вам зразумела. І тут яшчэ адзін момант, які часта сустракаецца, які вас можа трошачки спужаць. Ну давайте як-небудзь, ну давайте яшчэ раз нават і паўтарым, як ставіць мат. Яшчэ раз адсекаем спачатку. Ну як атрымліваецца. Сюды. І паўтаруся, кароль з ладдзёй павінны стаяць разам. Сюды, сюды, сюды. Ось сюды ладдзя падышла, кароль абараняе, вось такі у нас капканчык. Паўтаруся, у любы угол можаце гнаць яго. Гэта ілюстратыўны прымер. Так, ось сюды, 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 сюды. Адсеклі, ось, все, адсеклі, ўсё добра. Сюды, мы сюды, сюды. Можаце ўжо падыходзіць каралём, я просто хочу паказаць адзін выпадак. Напрыклад, сюды, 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 сюды. І вось гэты выпадак, глядзіце. Всё, кароль знаходзіцца на тых двух полях, дзе яго матуюць. Ход белых сюды. Кароль адыходзіць сюды. І да, ён мешае трохі паставіць мат, і тут просто некаторыя аматары могуць пачаць пугацца і не ведаць, што рабіць. І часцей за ўсё такі так, ну ён же на краю даскі, трэба значыцца пайсці неяк па лініі Б ў нашым выпадку, альбо па лініі Ж, альбо па другой гарызанталі, альбо па сёмай гарызанталі. Таму яны будуць схадзіць неяк так, і кароль вось так вот будзе пытацца збегчы ад мата. Ён усё роўна нападзе на караля. Сюда,
сюда, оп, і нічога не атрымалася. І зноў там якісьці бегатня будзе атрымлівацца. Насамрэч тут усё проста. У шахматах насамрэч ёсць такое паняцце як прамежкавы ход. Ён ідзе з паняццем як цугцванг, то бок зараз паясню. Можна пайсці вось сюды. Насамрэч кароль і так адцяснёны па гэтай вертыкалі, тому што тут кароль мешае, часткова ладзя, і кароль ніяк не можа туды збегчы, таму што тут ладзя ўсё кантралюе. І у караля застаецца толькі адзін ход, які праігрывае. Гэта называецца цугцванг. І цугцванг мы можам зрабіць такім прамежкавым ходам, то бок мы проста ладзёй кудысьці адпрыгваем на гэтую гарызанталь, і ўсё добра ў нас атрымліваецца. Кароль А1, і вось такі мат у нас атрымліваецца. Кароль тут мешае збегчы, ладзя дае шах, гэта мат, усё добра, бал у капілку, мы перамаглі. Вось такія 3 маты мы з вами сёння разабралі. Спадзяюся, вам усё зразумела. Калі вам штосьці не зразумела, пераглядзіце відэа, напішыце ў каментарах, я адкажу на ўсе вашыя пытанні. У наступных відэа мы з вами разбіраем маты лёгкімі фігурамі. Гэта больш такая складаная тема, асабліва мат канём і сланом, але мы гэта таксама разбіраем, і вы будзеце умець ставіць мат гэтымі 2 лёгкімі фігуры, тому што нават гросмейстры ў гэтай пазіцыі не могуць даць мат. І такое бывае. Сябры шахматысты, я спадзяюся, вам спадабалася гэтае відэа. Калі гэта так, то паставьце падабайку, падпішыцеся на гэты канал, падпішыцеся на мой Threads, там я публікую не толькі шахматы, яшчэ і сваё жыццё. А ў мяне на гэтым усё. Усім да пабачэння і да новых сустрэч.